Так, добрый дзень, шаноўныя прысутныя ў зуме. Мы пачынаем доўгачаканы наш эфір сёння. Мяне зовут Степан Захаркевич, я гісторык-этнолог, і мяне запрасілі распавесці пра межы і рысы беларускай культуры, праз праблему канструявання беларускасці. Я спадзяюся, што я паспрабую адказаць на гэтыя складаныя пытанні. Тэма сапраўды важная, асабліва зараз для і тых, хто выехаў, тых, хто засталіся у Беларусі, таму што мы назіраем пэўную актуальнасць і крызіс ідэнтычнасці. Кожны шукае, чакае адказ на пытанне, што гэта, хто мы, як мы, а некаторыя ўвогуле проста дакладна імкнуцца пачуць адказ, хто такія беларусы. Каб, напэўна, уласна самому сабе адказаць на гэтае пытанне, хто я? Я падпадаю пад гэтую катэгорыю беларус ці не? Гэта складанае пытанне, але мы сёння пра гэта ўсё паразмаўляем, і пачну я з таго, што я б хацеў адразу паставіць такія рамкі таго, што я буду мець на ўвазе, калі буду казаць пра беларускую культуру. Таму што насамрэч гэта вельмі складанае пытанне, і шмат людзей па-рознаму на яго адказваюць і сабе ўспрымаюць. І таму, калі я буду казаць пра беларускую культуру і культуру ўвогуле, я буду мець на ўвазе два варыянты абсалютна дакладна. Культура як паўсядзённасць, руціна і ўсё тое, што робяць людзі вакол нас і што яўляецца вынікам таго, што яны робяць. У пэўным сэнсе, амаль усё тое, што мы там, пачынаючы з таго, як мы ўстаём з ложка, і скончваючы таго, калі мы ў гэты ложак кладземся, ўсё, што вакол нас адбываецца. І па-другое, не менш значнае, гэта культура як сукупнасць сімвалаў. Увесь набор розных праяваў, ідэяў, парадыгмаў, канструктаў, эмоцый, пачуццяў, сімулякраў, парадыгмаў, наратываў, уяўленняў і ўсяго, што з'яўляецца часткай нашага жыцця і што часцяком і з'яўляецца тым матыватарам, які цягне нас нешта рабіць. Рэалізоўваць гэтыя руціны. І яшчэ раз падкрэслю, гэта такі антрапалагічны падыход. Ён больш такі халістычны, цэласны, але ён дазваляе ўбачыць беларускую культуру шырэй, чым часцяком нам гэта уяўляецца ў якасці, напрыклад, прафесійнай культуры, мастацтва, прафесійнага мастацтва, ці культурнага менеджмента, напрыклад. Кажучы пра культуру, мы таксама павінны сабе уяўляць, што гэта складаны феномен. І гэты такі айсберг культуры умоўны, абсалютна умоўны вобраз, які дазваляе крыху нам наблізіцца да разумення таго, што культура гэта вельмі іерархізаваная, шматслойная, складаная такая прастора, дзе тое, што мы заўсёды уяўляем сабе культурай, а некаторыя яшчэ часцяком бывае, слышыш, і ці недзе ў дыскусіях, у сетках бачыш, называюць культуркай, бяруць яшчэ ў двухкоссі рэчаў, якія як бы відавочны, якія бачны нам: адзенне, ежа, нейкія знешнія заняткі, літаратура, святы, то бок такая фестывальная, візуалізаваная, зразумелая нам. І тое, што у першую чаргу мы ўспрымаем, напрыклад, як суб'екты турызму. Мы прыязджаем у нейкую краіну, і мы слухаем музыку, ідзем у нацыянальную рэстарацыю і хацім пабачыць нейкае свята, там, напрыклад, нацыянальнае, каб убачыць, як людзі ў розных нацыянальных строях танчаць, нешта там спяваюць і робяць. І такім чынам мы як бы візуалізуем сабе гэту самы просты ўзровень, абсалютна такі нармалёвы,
і этнічны, то бок які можа быць абсалютна дакладна ідэнтыфікаваны як нацыянальна-этнічная культура нейкай краіны. Насамрэч, культура значна больш складаная, і абсалютна большасць вось гэтых пластоў ці элементаў яны нам не заўважны ўвогуле. Мараль, уяўленне аб каштоўнасцях, працоўная этыка, сістэмы выхавання людзей, якія настолькі складаныя, што іх разуменне немагчыма праз аднасастаўны дакладны адказ. Ну, то бок, што такое традыцыі выхавання беларусаў? Гэта выхаванне сапраўднага, працавітага, талерантнага, традыцыйна арыентаванага ў сямейных адносінах чалавека. Насамрэч, все настолькі складана, што адказ мы можам атрымаць толькі ў дыскусіях. Бо мы не ў стане, асабліва зараз, калі такіх даследаванняў складаных у нас не вядзецца, ці, напэўна, я не ўсе магу іх ведаць. І толькі вось праз гэтую дыскусію мы можам наблізіцца да ўяўленняў людзей аб тым, што гэта такое. Я падкрэсліваю уяўленне ў людзей. То бок гэта не кананічна прапісаныя рэчы, там маральны кодекс камунізма, угалоўны кодекс Рэспублікі Беларусь ці нейкія такія рэчы, дзе ўсё прапісана. А гэта ўяўленні, якія дастаткова гібкія, якія змяняюцца пад уплывам розных абставін гістарычных, эканамічных, палітычных, культурных ці нейкіх там яшчэ. І калі-нікалі яны вельмі нечаканы. Раю ўсім, хто яшчэ не прачытаў, там на днях, можна гэта сказаць, выйшла манаграфія пра Слюнкова. Калі вы ведаеце, аднаго з апошніх палітычных кіраўнікоў БССР, Дениса Мартиновича, дзе ён закранае, гэта палітычная біяграфія, напісаная такім цудоўным стылем, лёгка чытаемая, але ён закранае цудоўную рэч. Гэта тое, чым мы пэўным часам усе ганарыліся, і тут я звяртаю увагу на каштоўнасці беларусаў. Гэта дысцыплінаванасць, што вось калі на светлафоре у Літве ці ў Польшчы на чырвоным святле стаіць чалавек, а ўсе астатнія пайшлі, не чакаючы зялёнага, то абсалютна 100% стаіць і чакае зялёнае святло беларус. Бо гэта звязана з нашай дысцыплінаванасцю, адказнасцю і нейкімі іншымі рэчамі. Так вось, Мартинович звяртае ўвагу на тое, што пры Слюнкове у БССР моцна падвышаецца кара за пераход дарогі в неправільным месцы. І настолькі сітуацыя ускладнілася, што нават палітычная эліта каралася, калі там жонкі буйных палітычных асобаў пападаліся гаішнікам, яны таксама іх штрафавалі, і ніхто не мог нічога зрабіць, бо ўсё адсылалася да Слюнкова, а той казаў, што трэба ўсім плаціць. І вось гэтая сур'ёзнасць за 20-30 гадоў перайшла ў рысу, якую зараз мы ўсе уяўляем як каштоўнасць, якая можа мець працягласць там у 100, 200, 300, 400 гадоў і сваімі каранямі ўваходзіць глыбока ў дзёсны і гэтак далей нашай гісторыі культуры. А насамрэч цалкам магчыма, што гэта пры жыцці аднаго чалавека створаная каштоўнасць праз пэўную рэакцыю людзей на высілкі пэўнай структуры грамадства, у дадзеным выпадку ДАІ БССР. Гаворка ідзе не пра пераходы вуліцы, а пра тое, што каштоўнасці ці нашы ўяўленні пра гэтыя каштоўнасці яны могуць мець больш дакладнае гістарычнае тлумачэнне, і прычыны абсалютна не звязаныя з нейкімі глыбокімі гістарычнымі тэндэнцыямі і працэсамі. І вось трэба разумець, што калі мы кажам пра гэту культуру, што гэта вельмі складаны феномен. Ён складана арганізаваны, структураваны, і які, дарэчы, не так проста, напрыклад, зруйнаваць. Як заўсёды існуюць таксама вялікія такія страхі нашы аб тым, што вось-вось і мы знікнем, вось-вось і мы страцім.
Але мы бачым гэтую гісторыю і ў нейкім такім кананічным афіцыйным гістарыяпісанні беларуская нацыянальная гісторыя часцяком уяўляецца сабой як гісторыя такіх катастрофаў, якія беларусы перамагаюць, перажываюць, з цяжкасцю пераадолеваюць і становяцца яшчэ мацнейшымі, яшчэ больш выпрабаванымі, і культура не знікае. Там адбылася адна вайна, знішчана палова насельніцтва, потым кожная чацвёрты, трэці, забаранялі 200 гадоў беларускую мову, і там шмат розных такіх, але пры гэтым і працягваюць існаваць і беларускае грамадства, і беларуская культура, і беларуская мова, і шмат яшчэ якіх рэчай. Чаму? Таму што гэта складаны феномен, складаны працэс, і ён не можа быць просто фізічным знішчэннем людзей, бо людзі носьбіты культуры, яе стваральнікі і яе галоўныя акторы. Вось. Але вось, каб уявіць сабе гэтую складанасць, трэба, можа быць, гэты айсберг, ён нам і дапамагае. І вось, калі паглядзець на гэта, то якраз працоўная этыка, навошта беларусы працуюць і як. І спосабы нашых мыслення гэта адно з самых складаных, і на сённяшні дзень ці дарэчы, ёсць такія даследаванні, гэта вялікае пытанне. Асноўныя тэрміны я так выбраў, вакол якіх мы ўсе тут дыскутуем заўсёды, і якія ўсе выкарыстоўваюць у сваіх разважаннях. Яны даволі ўсім вядомыя, але частка з іх ці то вельмі туманна вызначаюцца намі, дакладна цяжка назваць, чым яны могуць адрознівацца адзін ад аднаго. Гэта і этнас, і народ, і нацыя, што часцяком даволі складана вызначыць, у чым розніца, і рознага кшталту культуры з дапасаваннем: народная культура, этнічная культура, нацыянальная культура, традыцыйная культура, беларуская культура. Што мы маем на ўвазе, часцяком даволі складана вызначыць, а гэта ўплывае на нейкія рэчы. І адсюль усё і самае галоўнае, і абсалютная большасць пытання, якія мне былі дасланы раней, яны ўсе фіксуюцца пра ідэнтычнасць. І тут узнікае цалкам складанае пытанне, што гэта такое, таму што я магу сказаць пра псіхалагічную ідэнтычнасць асобы. Я як чалавек, мужчына, дарослы, беларус, гараджанін, неяк я яшчэ магу нешта такое ўяўна, абсалютна сказаць. Але калі мы кажам пра калектыўную ідэнтычнасць, тут узнікаюць вялікія пытанні, таму што гэта тэрміналогія прапануе нам прызнаць, што мы ўсе павінны пагаджацца з нейкай адной тэзай. А гэта амаль немагчыма зрабіць, і гэта прыводзіць да вялікіх складанасцях у разуменні таго, што такое ідэнтычнасць. Можа быць ідэнтыфікацыя, а ёсць частка даследчыкаў праблемы, у тым ліку нацыяналізма, які ўвогуле адмаўляюць існаванне гэтага феномена, таму што ён проста невывучальны. Аднак зараз гэта вельмі шырока выкарыстоўваючыся тэрмін. Кожны паважаючы сабе беларус павінен хаця б раз на дзень запытацца, падыскутаваць і дзесьці напісаць пра ідэнтычнасць. І гэта, мне падаецца, хутчэй такое моднае слово, чым такое дакладнае выкарыстанне. Я вылучыў этнагенез асобным колерам, таму што гэта ўвогуле такое пытанне. Мы ад балтаў ці ад славян. Это вельмі важна, таму што гэта цалкам зменіць маё жыццё. Абсалютна. Я просто памяняюсь. Калі кажацца, што я з балтаў, то у мяне павысіцца зарабак, зменіцца памяшканне, дзе я жыву, і я буду глядзець на свет іншымі вачамі. Мне падаецца, гэта такі палітычны інструмент, які, дарэчы, актыўна выкарыстоўваўся ў Савецкім Саюзе,
пачынаючы з часоў вайны, калі ствараліся дыскусіі, каб аб'яднаць украінцаў, беларусаў і рускіх, каб супрацьстаяць ворагу і каб не было калабарацыянізму. І вось гэтае стварэнне старэйшы брат, малодшы брат, пляменнік малодшага брата з матчынага боку, там, з адцоўскага і гэтак далей, такія стварэныя структуры, разумення, якія насамрэч, ну, у пэўным сэнсе не маюць дакладнага значэння. Як навукоўцы, археолагі, яны гэта могуць даследаваць, і гэта вельмі цікавае пытанне. Але наколькі рэальна нам зараз з вамі дапаможа у 21 стагоддзі разумення таго, што адбывалася ў трэцім тысячагоддзі, там, напрыклад, 4-6 стагоддзях нашай эры, у ідэнтычнасці даволі такое спрэчнае пытанне, мне падаецца, і яго прагматызм і рацыянальнае асэнсаванне даволі складанае. Гэтыя праблемы і дыскусіі, яны ствараюцца пэўнымі прычынамі. Па-першае, мне падаецца, уласна мне, што мы назіраем адмаўленне ў дынамічнасці беларускай культуры. То бок мы шукаем нейкі набор абсалютна правільных, цудоўных рысаў беларускай культуры, нейкага такога залатога перыяду, якія мы павінны набыць і адзець на сябе як адзежу, і потым імі карыстацца ўсё жыццё. Але культура, яна змяняецца абсалютна і за час жыцця. Глядзіце, як, напрыклад, мабільныя тэхналогіі змянілі наша паўсядзённае жыццё. Проста інтэрнэт, мабільны тэлефон, ну, абсалютна. І гэта не толькі пра тое, што мы можам тэлефанаваць, а уявіце, што 20 гадоў таму назад закаханыя адзін у аднаго на 8 сакавіка павінны былі дамовіцца без тэлефонаў і сустрэцца без тэлефонаў, і рабілі гэта абсалютна дакладна і без праблем. А зараз мы можам за апошнія 15 лет, ты дзе, я тут, а я тут, а я цябе не бачу, а ты мяне не бачыш, і гэтак далей. І гэтыя тэндэнцыі, ну, моцна змянілі нашу руціну, нашу паўсядзённасць, нашы камунікатыўныя магчымасці. І гэта мы кажам толькі пра адное. Калі мы возьмем пра тэхналогіі ежы, пра адзенне, пра адукацыю, пра нашы ўяўленні ўвогуле пра свет. Чалавек, які у пачатку ці ў першай чвэрці 20-го стагоддзя, які меў 2 ці 3 класы адукацыі, ці ўвогуле не меў адукацыю, як ён уяўляў сабе свет, які не чытаў газет, які не разумеў, што адбываецца недзе там, ну, нават недалёка ад яго. І зараз мы, якія адначасова назіраем то, што адбываецца ва ўсім свеце, і можам онлайн за гэтым усім глядзець, і гэта становіцца часткай нашага жыцця. Колькі гадзін мы на гэта трацім, следзім, сочым за трендамі моды, аб тым, што нейкія людзі недзе ў Італіі вырашылі, які колер у гэтым сезоне будзе важны для ўсіх нас. І гэта цалкам нас змяняе, і наша культура таксама не можа не быць пад уплывам глобалізацыі, і часцяком мы проста забываемся пра тое, што гэта дынаміка кожны дзень з намі прысутнічае. Другое, гэта так званыя палітычныя археолагі, як гэта даследчыкі называюць. Гэта тыя палітыкі, хутчэй за ўсё, якія імкнуцца выкарыстоўваць вобразы з мінулага для таго, каб кансалідаваць нас тут і зараз. Гэта вельмі зручна, таму што ёсць нейкія пантэоны, ёсць спадчына, якую можна лёгка выкарыстоўваць, і якая дазваляе кансалідавацца, аб'яднацца, адзіным парывам нешта зрабіць, выстаяць супраць ворага і гэтак далей. Але мы кажам пра мінулае, пра тое, што ўжо было, і трэба разумець, што яно ўжо скончылася. Наступны гэта этнаграфічны інструменталізм, калі вялікую колькасць этнаграфічных фактаў, якія з 19 стагоддзя этнографы назапасілі ў апісанні беларускай традыцыйнай першую чаргу культуры, выкарыстоўваюцца для абгрунтавання розных палітычных пазіцый. То бок, хто не носіць, той не наш,
хто не ходзіць, той не наш, хто не есть бліны так, як патрэбна, правільна з цыбуляй, не, правільна з мукою, сапраўдныя дранікі без яйка і гэтак далей. І яно стварае пэўныя крытэрыі таго, што адпавядае чаму і як. А насамрэч гэта проста этнаграфічныя факты, часцяком не супадаючыя, бо быў рэгіяналізм, і людзі з поўначы Беларусі не супадалі ў пэўным сэнсе сваёй культуры з палешукамі ці кімсьці яшчэ, бо існавалі там да ў слуцку па-людску, а не ў слуцку і не па-людску, напрыклад. Там не будзем там казаць пра больш дакладныя рэчы. Шырокае выкарыстанне гістарычнай палітыкі. Гэта проста на відавоку, калі ўсе так ці інакш выкарыстоўваюць менавіта гісторыю, прычым толькі так, якім гэта патрэбна, лічачы, што вось гэта правільная гісторыя, а вось тая гісторыя неправільная, інструменталізуючы яе і выкарыстоўваючы менавіта для аргументацыі, што у пэўным сэнсе даволі рызыкоўна, мне падаецца. Вось тое, пра што мы сёння і тут пытаюцца шмат хто, пра пошукі правільнага нацыянальнага канону. Хто такі гэты сапраўдны беларус, які адпавядае гэтаму канону? Ён павінен быць у вышыванцы, ён павінен ведаць усе правільныя святы, якія адбываюцца з намі тут зараз, усе, што масленіца павінна быць, купале, што за ім ідзе, які зараз пост і так далей. І ўсё гэта абавязкова павінна быць выключна і заўсёды на чысцюткай, мілагучнай беларускай літаратурнай мове, з чым часцяком у большасці беларусаў вялікія пытанні. Ну і актуалізацыя пытання ідэнтычнасці, якую мы ўжо тут закраналі, таму я буду крыху хутчэй. А вось гэтая гістарыязацыя – гэта вельмі такая важная і складаная праблема, таму што яна напрямую кранае спадчыну і праблемы з ёй звязаныя. Гістарыязацыя беларускай культуры і беларускіх нацыянальных праектаў гэта такое рызыкоўная праблема, таму што мы павінны разумець, што гісторыя – гэта тое, што ўжо адбылося з намі. Што гэта палітызацыя, якая можа выкарыстоўвацца зусім з іншымі мэтамі, чым нам падаецца. Гэта заўсёдная прысутнасць вось гэтай дыхатаміі, калі нас усіх як бы падспудна заўсёды застаўляюць зрабіць выбар паміж двумя радыкальнымі пазіцыямі. Ці гэта праект абсалютна этнічны, вось гэты, ці гэта праект абсалютна касмапалітычны грамадзянскай нацыі, у якой мы павінны адмовіцца ад усіх этнічных рысаў. І мы павінны іх вылучыць і выбіраць толькі паміж вось гэтымі двумя радыкальнымі бакамі. Як быццам бы паміж імі няма ніякіх пераходных становішч, а насамрэч іх мільён, і кожны з нас мае права абіраць сваю ўласную візію гэтай беларускасці, беларускай культуры і шмат яшчэ чаго. З інструментацыяй мы ўжо таксама разбіраліся, хаця менавіта сама вось гэтая назва і беларуская культура актыўна выкарыстоўваецца усімі палітычнымі сіламі, што ўсё, што мы робім толькі для беларусаў, толькі для беларускай культуры. І гэта само па сабе якраз моцная палітызацыя. Ну і ўсе гэтыя праекты ўжо адбыліся гістарычна, і гэта цудоўна, супер, нам трэба працягваць жыць далей. І як бы гэта, мне падаецца, самая цудоўная выснова з гэтага ўсяго. А калі казаць пра тое, што змяняла беларускую культуру, такія гістарычныя прычыны, якія сур'ёзныя уплывы аказалі на гэтыя змены вось гэтага сімвалізма і руціннай паўсядзённасці, то, безумоўна, гэта былі падзелы Рэчы Паспалітай і пераход у склад расійскай імперыі. Ну, напрыклад, мы ўсё гэта адчуваем праз змену
геаграфічнасці. То бок быў адзін цэнтр дзяржавы, стаў другі. І, напрыклад, пабудова чыгункі у Беларусі з інтарэсаў расійскай імперыі і цэнтраў расійскай імперыі, яно цалкам змяніла прастор. Напрыклад, Новагрудак не папаў у чыгуначную сетку, як бы вельмі важны, і там першая сталіца, з чым можна спрачацца, яна проста не папала ў сетку, таму што для расійскай імперыі гэта было нецікава. І мы зараз маем іншую завязку прасторы, дарогі, уяўлення, чым яно, напрыклад, было да падзелаў Рэчы Паспалітай. Адсюль крызіс ідэнтычнасці, бо ВКЛ знікае Рэч Паспалітая, і трэба было дапасоўвацца, адаптавацца, і гэта, напрыклад, цалкам змяніла элітарныя ўяўленні пра тое, хто мы і дзе мы, і пачала падзяляць і ствараць дыстанцыю паміж простым народам і элітай. Хаця гэтыя працэсы, магчыма, пачаліся значна раней. Войны і дэмаграфічныя змены, безумоўна, гэта і вялікае бежанство падчас Першай сусветнай вайны менавіта з заходніх рэгіёнаў, якія цалкам змянілі, напрыклад, рэлігійную этнічную карціну, напрыклад, Гродзеншчыны, часткова Брэшчыны, і што аказвала ўплыў. Другая сусветная вайна, Халакост і дэмаграфічныя страты беларусаў, і таксама крызісныя рэчы вялікія. Стварэнне БССР як аднаго з варыянтаў уласнага нацыянальнага праекту, а потым развіццё ў межах БССР масавай папулярнай культуры. Вельмі важная рэч. Гэта сродкі масавай інфармацыі, музеі, тэатры, літаратура, кіно, якія упершыню ў гісторыі беларусаў далі магчымасць стварыць закончаную сацыяльную структуру грамадства, што ў ім былі не толькі селяне, невялікая група інтэлігентаў, але і пісьменнікі, і медыкі, і настаўнікі, і пеўцы оперы, і кампазітары, і шмат каго яшчэ. Калектывізацыя, якая цалкам змяніла прастору вёскі, настолькі, што нават змяніліся такія фундаментальныя уяўленні, напрыклад, як карыстанне часам. Калі з'явілася школа, працоўны графік у калгасе, і калі трэба было выкарыстоўваць гадзіннікі, і гэта пачало падзяляць час і ўяўленні простых людзей пра тое, чым і як яны павінны карыстацца. Безумоўна, урбанізацыя, абсалютна, і вось я тут дапісваў у рэчышчы пытанняў і адказаў, прапіска і кватэра як мара жыцця, а ў 90-е еўра ремонта яшчэ. Да гэтага як увасабленне на кухне, у калідоры паміж кухняй і ўваходам арка, зробленая, калі яшчэ не было гіпсакартона з якой-небудзь фанеры, што стварала проста эпас еўраремонта. Адсюль Мінск, які стаў марай з'яўлення, і ў 90-е, 80-е, 90-е агульная абшага для ўсіх беларусаў. І таму ёсць Пінск, ёсць Гродна, ёсць Полацк, ёсць Магілёў, як месца гістарычнай радзімы для шмат якіх людзей, якія там жылі. А Мінск доўгі час гэта была плоскасць, дзе людзі проста прыехалі і жылі. І адсюль, напрыклад, калі пачалося знішчэнне гістарычнага цэнтру, проста для большасці мінчанаў гэта не было праблемай. Якая розніца? Але абяцалі пашырыць у цэнтры дарогі, абяцалі пусціць лепшы транспарт, а замест гэтых нейкіх там загігулін пабудаваць цудоўныя 9 ці 16-павярховыя будынкі, дзе можна ўжо атрымаць вось гэтую мару, кватэру. І большасць цалкам пагадзілася з гэтым руйнаваннем, таму што яны не адчувалі Мінск як радзіму, як месца, якое важнае мае яшчэ сімвалічнае значэнне. І толькі ўжо ў 10-х, напэўна, фэсты экскурсаводаў, розныя імпрэзы
пачалі даваць эфект. Чаму? Таму што з'явіліся пакаленні тых, хто ўжо нарадзіўся ў Мінску і для каго Мінск стаў нешта значыць у жыцці, і якія пачалі гэтым цікавіцца. І можна паглядзець, як узнікае гістарыяграфія Мінска. Да пэўнага часу мы ведаем толькі кнігі Шыбекі, гісторыя Мінска, і ўсё, фактычна. І больш нічога. А потым узнікаюць неверагодная колькасць, таму што з'яўляецца попыт. Людзі, якія сталі разумець Мінск як радзімае. Мінск як горад, дзе мы жывём. Мінск як месца гараджан. Людзей, якія нарадзіліся і выраслі, якія сталі носьбітамі урбаністычнай культуры. Калі хто, павінны ўсе ведаць гэта знакамітую рэч, ты прыходзіш у кавярню, заказваеш кофе, і афіцыянт не хоча цябе абслугоўваць і пачынае цябе выганяць. Чаму? Таму што ён чакае, што ты павінен заказаць вялікі сет чаго-небудзь, і ты не можаш сядзець гадзіну з кавай і размаўляць з сябрам у кафэ. Да пэўнага часу гэта была норма. Таму што не было гэтых практык, урбаністычных практык гараджан, людзей, для якіх кавярня – гэта прастора для сустрэчы. Гэта прастора для баўлення часу, а не месца, куды ты павінен прыйсці на сваё 50-гадовы юбілей, заказаць на 40 чалавек салаты з маянэзам, па-багатаму, шампурамі, і каб быў каньяк, водка, піва і шмат яшчэ чаго, каб зрабіць гэты самы чек гэтаму афіцыянту. І як паступова гэта пачало змяняцца, і як паступова павялічылася колькасць гэтых кавярань, такіх розных, нават простых, дзе стандартна па ўсім еўрапейскім ці іншым свеце можна проста зайсці і сесці на нейкую лавачку, пасядзець, паразмаўляць, падключыць Wi-Fi, выпіць кавы ці нават проста вады і зысці. І гэта цалкам змяніла гэтая урбанізацыя. Але рабілася гэта паступова, мы яшчэ да гэтага вернемся. Адкуль людзі прыязджалі ў горад? З вёскі, дзе ў 1897 годзе пражывала абсалютная большасць беларусаў. Што яны везлі з сабой з вёскі ў горад? Вёску. Бо яны не маглі. Памятаеце, гэта знакаміта, ты можаш з'ехаць з калгаса, а калгас не з'едзе з цябе ўжо ніколі. І гэта складаны і вельмі важны чыннік і феномен калхозніка. Ён існуе да сённяшняга часу. Калі мы бачым чалавека, які не адпавядае нейкім нормам агульнага урбаністычнага жыцця, калі нехта вядзе сябе вельмі некультурна, громка, вызываючы ці неяк яшчэ, калхознік – гэта такі вельмі карыстальны, спажывальны тэрмін, які мы ўсе часцяком выкарыстоўваліся і чулі, я ўпэўнены, шмат хто з нас. І гэта тэрмін, які ўзнік не проста так. І глобалізацыя і глокалізацыя як працэсы, якія з 90-х пачынаюць змяняць нашу жыццё. Я думаў, адкуль яно магло пачацца для Беларусі без інтэрнэту, і прыдумаў, што можа быць з масавых выездаў беларусаў у Польшчу прадаваць усё. Там у першай палове 90-х, калі ўсе ехалі і везлі з сабой вялікія гэтыя баулы і прадавалі, усюль, дзе толькі можна, ўсё з БССР у Польшчы, якая перажывала крызіс. Але мы там бачылі розныя рэчы. Я там паспрабаваў арэхавае мороженое з нейкім там неверагодным шакаладным глазурам. І гэта было нейкае як бы адкрыццё суперсвету. І тое, што раённы цэнтр польскі моцна адрозніваецца ад таго, што нагадвае раённы цэнтр Беларусі. Хаця з пэўнымі там рэчамі магчыма. Беларуская культура у 20-м стагоддзі ў межах якраз БССР стварала і сваю мову, то есть ту мову, якая стварала культуру, апісвала гэту культуру
і потым сама станавілася крыніцай для абмену, такія дыскурсіўныя практыкі. То бок, пакуль мы не апісваем і не размаўляем, яго ж фактычна не існуе. Да? Мы бачым, потым вербалізіруем, і яно ствараецца. І тут цікава, што у перадваенны перыяд, калі ішла індустрыялізацыя і шмат яшчэ чаго, праз урбанізацыю у Беларусі з'явілася вялікая колькасць літаратараў, але большасць з іх было з вёскі і выкарыстоўвала вось гэтыя вясковыя вобразы, а не індустрыяльныя урбаністычныя вобразы, з якімі былі праблемы. А ўжо ў 90-е яшчэ не, але вось ужо ў 10-е можна было пачуць ад дзяцей, школьнікаў, што я не разумею, навошта нас душаць гэтымі калгаснымі раманамі, якія, як класіка, увайшлі ў абавязковую праграму чытання. А дзеці проста ўжо урбаністычныя, яны былі адарваныя ад гэтага света вёскі. То бок, мае бабулі, дзедулі яшчэ жылі ў вёскі, цэлае лета я праводзіў там. І гэтая мова, і гэтыя наратывы, яны цалкам былі мною зразуметыя. Але ўжо мае дзеці і больш малодшыя дзеці, яны ўжо ў вёскі у такой, як бы, традыцыйнай не былі. І вось гэтая вобразнасць і вербалізацыя, яна ім была до конца незразумела, і я шмат разоў чуў пра дыскусіі і ўвогуле пра пытанне пра тое, а чаму, калі трэба ісці ў туалет ці мыцца, яны ідуць на вуліцу. То бок нават такія рэчы. І гэта змены і ўяўленні. Гісторыкі, якія праз марксісцкія класавыя падыходы даследавалі і апісвалі гісторыю сялянства, і ўсё гэта рабілася ў пэўным сэнсе праз рэчышча афіцыйна расійскай гісторыі, якая стварала агульны такі наратыў для ўсяго СССР. І ўсё, што было супраць Расіі у яе такім чыстым выглядзе, яно адмянялася ці разглядалася як канкурэнта, варожае і гэтак далей. І гэта стварала сітуацыю, калі не было поўнага гэтага халістычнага, цэласнага наратыву нашай уласнай гісторыі нацыянальнай. То нейкія там кускі былі, а нейкіх кускоў проста фізічна не існавала. І у нас не было гэтай нейкай такой гістарычнай лесвіцы, пабудаванай на нацыянальным гэтым пантэоне. Я магу распавесці ўласны досвед, калі я паступаў на гістарычны факультэт БДУ ў 95-м годзе. Там былі пытанні для паступлення, якія ў маім раёне, адкуль я родам, ні адзін настаўнік гісторыі не ведаў, як на іх адказаць. То бок ужо быў нацыянальны наратыў, але большасць настаўнікаў проста не ведала пра гэта і не ведала, як адказаць на пытанні, дзе пра іх прачытаць, што гэта значыць. Уявіце сабе сітуацыю, што было рабіць. І мы ездзілі ў Мінск і шукалі там паратунку праз нейкіх людзей, бібліятэкі і нешта яшчэ. І гэта паказальнік такіх рэчаў. І шмат хто з нас тады рыхтаваліся па кніжках, якія зараз не тое, што не разглядаюцца навуковымі, а проста не разглядаюцца як у спісах таго, што павінен чытаць чалавек, які цікавіцца гісторыяй. Этнаграфія, якая павінна была займацца і апісвала традыцыйную вясковую культуру, прычым яе этнічны характар. Абавязкова тое, што вылучала, тое, што было характэрна для традыцыйнай культуры. Калі ты па адзенню, говору, лапцям, па столам і гэтак далей, ці па таму, як выглядае воз і упряжка каня, ты мог абсалютна дакладна зразумець, адкуль гэты чалавек. Ён з-пад Пінска, ці ён з-пад Гродна, ці ён з-пад Пухавіч, умоўна кажучы. То і гэтыя апісанні, яны расцягваліся і на 20-е стагоддзе, дзе этнографы павінны былі шукаць гэтыя перажыткі у старых людзей, а запытваць пра тых, хто памятае тыя часы, а потым пра тых, хто памятаў тых, хто памятае тыя часы. І пры гэтым гэта стварала унікальныя рэчы, напрыклад, з серыя
беларуская нацыянальная творчасць, якая 70-х гадоў выдала неверагодныя масівы беларускага фальклора, апісання розных святаў, традыцый, песень, рытуалаў і шмат яшчэ чаго. І мы маем неверагодны комплекс, якога шмат у каго ў нашых суседзяў проста фізічна не існуе, напрыклад. Музейшчыкі, якія візуалізавалі і даследавалі і прадстаўлялі ў музеях, у раённых збольшага беларускую народную культуру як варыянт краязнаўства. Такое мясцовы рэгіянальны варыянт, што ёсць нешта значнае, нешта важнае, а ёсць вось гэта нейкія там печачкі, ганчарныя вырабы, нейкае там адзенне, якое там вісіць, якое можна паказаць, але якое крыху правінцыялізуе наш вобраз. І адсюль беларуская вось гэтая народная культура, яна часцяком станавілася такой другаснай з-за гэтага, і да сённяшняга часу пэўнымі людзьмі так і ўспрымаецца. Мастацтва, якое павінна было падкрэсліваць вось гэтую архаічнасць, простасць, у адрозненні ад індустрыялізаванага, сучаснага развіцця і грамадства. І вось якраз эліта палітычная 80-х гадоў БССР, якая магла бы пайсці, напэўна, на супрацоўніцтва з нацыянальна арыентаванай інтэлігенцыяй у той час, яна не здолела гэта зрабіць, таму што гэта былі тэхнакраты, выхадцы з заводаў, з фабрыкаў, якія проста ментальна разглядалі беларускую народную культуру праз прызму вось гэтай этнічнасці, праз прызму вясковасці, а таму другаснасці на ўзроўні індустрыяльнага развіцця, хімічная прамысловасць, нафтаперапрацоўчая прамысловасць, машынабудаванне, мы павінны развівацца і быць тэхналагічна, а гэта вобраз такога правінцыяналізму, якога трэба было саромецца у пэўным сэнсе, што прыводзіла да вось скажэння нашых уяўленняў. І гэтыя скажэнні яны пачаліся значна раней, калі беларускі нацыянальны праект палажыў у падмурак сваёй канцэпцыі традыцыйную беларускую культуру. Большасць беларусаў было з вёскі, гэта былі сяляне, носьбіты вось гэтай культуры. Яны былі апісаны этнографамі першай паловы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Пра іх пісалі ў літаратуры. Вось. І ўсё гэта прывяло плюс цэлы шэраг фатографаў ад мастакоў типа Яна Буглака ці польскай гэтай Зофіі, гэта, господи, пра Балесе, яна рабіла фотаздымкі, адна з лепшых польскіх фотографак 30-х гадоў, Хаментоўская, якая успрымала Палесе як такі дзікі край некранутай прыроды у параўнанні з Варшавай, напрыклад. І вось гэтыя вобразы мастацкія, якія не заўсёды адпавядалі рэчаіснасці, а былі такімі мастацкімі, крэатыўнымі праектамі, плюс навуковая серыя фатаграфій ад Кусціцкага да Сербава, напрыклад, і зараз тут выходзіць цэлы шэраг гэтых самых Леў Дашкевіч, 20 экспедиций 23-го года і ластовскія экспедиции 27-го года. Гэта былі этнографы, якія шукалі архаічнасць, бо гэта было трэба ім для навукі, і рабілі фотаздымкі гэтыя архаічныя, але якія потым пачыналі тыражавацца ў кнігах. І праз сродкі масавай інфармацыі, праз літаратуру, праз адукацыю людзі атрымоўвалі вось гэтыя архаізаваныя вобразы, якія клаліся і якія стваралі вось гэты канон беларускасці як часткі традыцыйнай культуры, як сяляне, якія экалагічныя, цяжка працуючыя, але высокамаральныя, там,
і шмат яшчэ розных характарыстык, якія ўсё гэта прыводзяць. А потым ужо пасля вайны у другой палове 20-го стагоддзя гэтая культура пачынае папулярызавацца праз эфектыўныя сродкі, не толькі праз літаратуру, але праз школьную адукацыю, дзе усе атрымоўвалі аднолькавую адукацыю, праходзілі базавыя аднолькавыя тэмы і яшчэ не крытычна ўспрымалі гэта як абсалютную мадэль. І кіно, якое потым стварала, там паэма «Новая зямля» як энцыклапедыя жыцця беларусаў, фільм «Людзі на балоце» і раман як экранізацыя рэальнага жыцця людзей. І гэта разыходзілася, тыражывалася, і мы ўсё гэта ўспрымалі і разумелі як праўду. А з іншага боку, гэтыя 80-е гады, якраз тут такі паказальны, мне падаецца, два фільма, гэта «Кіроўца аўтобуса» і «Белыя росы», якія паказалі такі канец заканчэння гэтай традыцыйнай культуры, эпохі традыцыйнай вясковасці і пачатак урбаністычнага індустрыяльнага грамадства, дзе з аднаго боку з гэтай «Белых росах» гродна даходзіць да вёскі і людзям даюць кватэры, гэтыя мары, дзе галоўныя героі змагаюцца: «Бацька, давай ты там да нас пераедзеш, і нам замест двухпакаёвай дадуць трохпакаёвую кватэру», як супер-мегамара, трохпакаёвая кватэра, што змяняе проста цалкам, і там як паказана, як мяняецца жыццё, напрыклад, камунікацыйнае, калі ты выходзіш і крычыш: «Вася, Петя» на вёсцы, а там стучаць, бо не ўмее яшчэ карыстацца тэлефонам, суседзям: «Ты замуж там хочаш?» «Хачу, зараз прыйдзем», і гэтак далей. Другі галоўны герой, гэты, у якога сабачка была і быў алкаголікам, які, калі яны сядзелі там і пілі ў хаце, ён кажа, што «Пагаджайся на кватэру, гэта ж добра, как надаела цягаць гэтыя дровы, як надаела працаваць на гэтым гародзе, ты атрымаеш кватэру, дзе можна сядзець, адпачываць і глядзець тэлевізар». Гэтая такая змена. І мы разумеем, што рэальна жыццё вясковае было цяжкае, і людзі імкнуліся ў горад, каб змяніць гэта. І палявыя матэрыялы паказваюць, што горад успрымаўся як месца вырашэння гэтых цяжкасцей жыцця. Гэта, вада ў хаце, туалет, не трэба тапіць, у цябе можна памыць посуд нармальна, прыгатаваць ежу, і ты ў чысціні знаходзішся, аўтобусы заўсёды ходзяць, крамы працуюць, і людзі да гэтага імкнуліся і разумелі. А з іншага гэта ўсё роўна дыхатамія горад і вёска. Гэтая дыхатамія, якія заўсёды існавала. Усё роўна гэта вёска і горад. Горад і вёска. І чым цікавы гэты кіроўца аўтобусу іншы, які пачынаецца з цудоўнага абсалютнага моманту, дзе кіроўца аўтобуса прыязджае да сваёй дачкі рана і яна прапануе яму сняданак, і ён п'е гарбату з блюдца, з кубачка, гарбату раніцай і есть буцерброды. Гэта ўжо мадэль гарадскога чалавека. Не з печкі дастаюць бліны і яешню з салам, а ты п'еш гарбату ці каву і еш бутерброды. Ты ўжо цалкам урбаністычны чалавек. Гэта тое, што потым у 10-е гады моладзь візуалізавала праз каву у Мінску і шмат дзе яшчэ. Бо яшчэ было цяжка, гэта толькі пачынала развівацца, але мы ўсе, хто быў у Еўропе, бачылі і ведалі, як ходзяць з папяровымі кубачкамі. І на ўруччы ў Макдональдсе я рабіў назіранні, як уся моладзь заходзіць, бярэ каву і потым ідзе ў метро з гэтай кавай і не п'е нават на хаду, бо гэта не вельмі зручна, бо ты спяшаешся, але ты павінен прэзентаваць усім, апублічыць
сваю вось гэтую еўрапейскасць. І гэта быў наступны крок да вось гэтых зменаў урбаністычнага жыцця, вось гэтай руціны паўсядзённасці такой. А зараз мы гэта ўжо ўсе бачым як норму, і гэта ўжо не патрэбна так візуалізаваць, там выпіў, дзе табе як бы камфортней, і пайшоў далей. А так, і ты яшчэ ў метро можна было да цэнтру ехаць, і там нават сёрбнуць, каб усе пачулі ці ўбачылі, што ты не проста там, а ты як бы вялікі кубак, там явно з нечым такім складаным, там з міндалём нейкім там і бла-бла-бла. І па што ідзеш воўча, гэта фактычна літаратурны канчатак, вось гэты там апошні цвік, вось гэтую вясковасць, паказ вельмі, на маю думку, важная кніга, якая паказвае вось канчатак гэтага складана, такі драматычны, такі ў пэўным сэнсе пякельны канчатак вось гэтай вясковасці, у гэтых драмах, у гэтым такім цяжка экалагічным, з такімі пераходамі, такога зваротамі да такой прыроды, як асобнай істоты, і горада і урбаністычнасці, як нечага такога, што знішчае і пераводзіць жыццё ў такі свецкі, рацыянальны і просты характар. І адсюль цікавая, можа, хто таксама ўсім раю пачытаць, Шэлест напісаў кнігу пра замовы, пра бабуляк, якія чытаюць, як то яна называецца. Яна ў мяне, я прывёз у пляцаку, дзе ён выкарыстоўвае цудоўную, кожны раз цудоўную метафору. Людзі традыцыі, і дзе традыцыю ён бярэ з вялікай літары. Падкрэслівае, што яны знікаюць, іх становіцца мала, і гэта культура памірае. І людзі традыцыі, такая міфалагізацыя і такі, в пэўным сэнсе, гімн знікаючай і паміраючай вясковай традыцыйнай культуры. То бок, ўсё яна скончваецца, і па сутнасці мы прыходзім да вось гэтага канфлікту паміж традыцыяй і сучаснасцю, якая пачынаецца недзе з 90-х для элітных кругоў, не ў тым сэнсе, што нейкіх там высокіх, а невялічкай купы яшчэ людзей, якія раней, чым іншыя, атрымалі гэтую урбаністычнасць, заходнясць, глобалізаваліся і першымі пачалі яе ретранслировать у беларускае грамадства, а ўжо ў 10-е і 20-е мы гэта бачым праз вялікі ахват інтэрнэта, вялікую колькасць мабільнай сувязі, вялікую колькасць вось гэтага фрылансу, розных гарызанталяў, розных ініцыятываў, пошукаў, рэчаў, якія ўпісваюць гэта ўсё ў еўрапейскасць, і крызіс як канфлікт канфлікта, вось такога. Пры гэтым трэба мець на ўвазе, што вось тое, што адбывалася ў другой палове 20-го стагоддзя, фактычна, мне падаецца, мы можам назваць фалькларызацыяй беларускага грамадства, калі беларуская культура, яна стала лишь часткай савецкасці, вось такога гэтага канцэпта савецкай культуры, савецкага народа, і дзе беларускасці і беларускай культуры было дазволена рабіць толькі нешта ў такіх рэзервацыях, у выглядзе такіх бяскрыўдных элементаў, такіх рэчаў, якія як бы не ўступалі канфлікт з ідэалогіяй і ўяўленнямі пра вось гэтыя савецкія праекты. Гэты савецкі праект, з ім спрачаюцца, ці ён быў ці не, як яго там можна інтэрпрэтаваць, але ў пэўным сэнсе, глядзіце, калі мы кажам пра ежу беларускую, то гэта была ці толькі ежа вёскі, прычым таксама такая нармалізаваная, стандартызаваная праз крамы і нейкія рэчы, таму што не ўсё можна было, і яно спрашчалася, безумоўна, каб быць больш рацыянальнай, больш таннай, больш эфектыўнай, да? І глядзіце, зараз там турыстыка аднаўляе вялікую колькасць страваў і тэхналогій, якія там типа 20-30 лет назад зніклі.
а потым як бы яшчэ носьбіты ёсць, але мы доўгі час іх не рабілі. Чаму? Таму што гэта яны больш складаныя і трэба было нешта шукаць, трэба былі традыцыйныя прылады, што ўжо было не вельмі эфектыўна. І, напрыклад, нацыянальна, дзе ты мог паесці там беларускую нацыянальную кухню? У нейкіх такіх рэзервацыях нацыянальных кафэ, якіх было не шмат, а ва ўсіх астатніх былі сталоўкі з мікаянаўскай традыцыйнай ежай, рыбнымі чварткамі, чацвяргамі, з гэтымі супам харчо і шмат чаго яшчэ. У другой палове 19 стагоддзя этнографы стваралі вось гэтую беларускасць, таму што з'явілась магчымасць, і гэта было выгадна, у пэўным сэнсе супала. Імкненне мясцовай інтэлігенцыі з аднаго боку і спробамі імперскіх цэнтраў адарваць частку насельніцтва Беларусі ад польскай, літоўскай і іншых там старон. І гэта два працэсы, якія супалі, і афіцыйна гэта было дазволена, і этнографы, фалькларысты шукалі і апісвалі, што прывяло да карскай, напрыклад, да стварэння кнігі беларусы, якая фактычна легітымізавала, акадэмічна легітымізавала беларускую мову і наяўнасць там беларусаў. Але пры гэтым большасць жыло на вёсцы, і тая інтэлігенцыя, і тыя менеджеры, тыя культуртрэгеры, якія імкнуліся нешта ствараць, яны відавочна арыентаваліся на гэтую большасць. І таму яна была лепей за ўсё апісана. Такіх кананічных, шматлікіх этнаграфічных апісанняў шляхты, вялікай шляхты, буйной ці чаго-небудзь, такіх інтэлектуалаў фактычна не было, хаця могуць і крытыкаваць, у пэўным сэнсе я кажу. І гэта прыводзіла да стварэння вось гэтай сітуацыі. Хаця былі праекты, напрыклад, ужо ў пачатку 20-га, і крывічанскі праект, і іншыя праекты, акрамя беларускага, якія канкурыравалі ў пэўны момант, але прайгравалі менавіта вось за гэта. Таму мне падаецца, гэта не было такое, каму гэта было выгадна, такое штучна, што былі нейкія масоны ці нехта кшталту, якія пісалі такія праекты. Гэта, мне падаецца, цалкам такі аб'ектыўны працэс. З іншага боку, вось гэта фалькларызацыя, яна скажала беларускасць, рабіла ее такой, назовем это такой голливудской, каўбойской такой, такой культурай секонда. Але з іншага боку яна стварала такую рэзервацыю, дзе можна было захоўваць шмат чаго. Мне падаецца вельмі цікавы такі прыклад. Вось гэта кіношка 60-го года, я глядзеў і быў проста ў захапленні. «Вясеннія грозы», пра дзяўчыну, якая вярнулася з плена ў Мінск пасля вайны. Дарэчы, там шмат пра што. І, дарэчы, там пра тое, як тыя, хто хацеў атрымаць пакой ці кватэру ў Мінску пасля вайны, яны павінны былі здаць там 40 ці 100 тысяч цэглы адбітай, ачышчанай, якую яны займаліся валанцёрствам у вольны ад працы час. То бок ты там сваю смену ці две адпрацоўваеш, а потым ідзеш разбіраць завалы і ачышчаць цэглу, і ты павінен набраць некалькі дзесяткаў тысяч гэтай цэглы, здаць, каб атрымаць права. Там пра гэта таксама ёсць. Але там гісторыя такая, што дзяўчына з плена вяртаецца, а яе муж, навуковец, ён ужо жаніўся другі раз. Таму што яму прыйшла вестка, што яна пагібла. І вось гэта такая цікавая, яно там праходзіць бокам. Што бок, а што яны робяць? Яна проста зыходзіць. Для яе драма, там каханне, там бла-бла-бла, але вось две жонкі ў аднаго у Савецкім Саюзе, у БССР. І гэта тэмы, якія таксама вельмі цікавыя, якія паказваюць гэтыя складаныя змены, якія адбываліся, але там яно проста бокам праходзіць. І вось яна становіцца акторкай у
у плаваючым тэатры. Яна пае песні там. І вось толькі падчас выступлення у гэтым тэатры можна адзяваць касцюмы беларускія і пець песні на беларускай мове. Усе песні гэтага фільма на беларускай мове. Але толькі ў гэтай рэзервацыі, толькі на сцэне і толькі падчас выступу. Потым як бы выступ скончыўся і ўсе пераходзяць на рускую мову, размаўляюць чыста і ходзяць у як бы гарадскім сучасным адзенні. Ну там есть шмат такіх рэчаў, там дырэктар гэтага тэатру ўжо на пенсіі жыве на Палесі у такім доме, у якім ёсць камін, другі паверх, такі катэдж, ну але пры гэтым на фоне такой дзікай прыроды, такой абсалютна такой палескай. І гэта якраз такія вобразы таго, што да, ёсць беларускасць, але яна павінна быць толькі ў рэзервацыі, у дазволеных межах, якія павінны падкрэсліць такую савецкую, рэгіянальную своеасаблівасць беларусаў. Там украінцы сваё пяюць, беларусы сваё пяюць, на фестывалях, можна ў Маскве, там кожны год быў як фестываль беларускай культуры, куды ўсе прыязджалі, пелі там песні, гралі цымбалы, усе ім хлопалі, Шырма, Цітовіч атрымоўвалі званні там заслужаных, а потым і там іншых майстроў культуры, але толькі вось там і толькі ў пэўны момант. Ва ўсім астатнім яно не павінна было існаваць, хаця ў рэальнасці яно яшчэ існавала, але афіцыйны вось гэты наратыў ён нам паказвае менавіта такую штуку. Ці, напрыклад, «Возьми мой боль», да, знакамітае з маладым Гасцюхіным, страшнае кіно пра вось гэтых калабарацыяністаў і так далей, але пра беларускую калгасную вёску, дзе ўсе размаўляюць па-расейску, што вельмі спрэчна, і дзе добрыя крамы, добрыя хаты, добрыя, у людзей ёсць аўтамабілі, ўсё чыста, на кухнях такое. Ну, гэта паказ такой савецкай, сацыялістычнай, развітай вёскі, чаго насамрэч не было. І вось калі мы возьмем этнаграфічныя даследаванні, быў праект вывучэння калгасаў беларускіх, які павінны быў паказаць, як цудоўна жывецца ў калгаснай вёскі, якія цудоўныя змены там адбыліся, то 2 гады шукалі гэты калгас. Ніяк нішто не адпавядала патрабаванням, а калі знайшлі, аказалася, што ад паловы матэрыялаў патрэбна адмовіцца, а ў канечным выпадку гэтую манаграфію нават не надрукавалі, таму што яна ўсё роўна не адказвала на самае галоўнае пытанне, як цудоўныя змены адбыліся. І ў гэтым наратыве таго, што пра гэтыя калгасы, там было так, як дрэнна жылося да рэвалюцыі 17-го года, і потым як цудоўна жывецца ў 52-м годзе. Што адбывалася паміж 17-м годам і 52-м, чамусьці у даследчыкаў прапускалася. Хутчэй за ўсё з пытання таго, што пра калектывізацыю пісаць было нечага. Нічога там такога цудоўнага, што магло бы папасці ў гэты канон, не існавала. І гэта было складана, але праз масавую культуру гэта даводзілася. Калі казаць пра мову, таму што мне задалі, это такі штучны ўстаўлены інструмент у гэтую нашу лекцыю, то, безумоўна, мова мае неверагоднае значэнне. І ёсць там канцэпцыі, што мова стварае ўласную візію пэўнай нацыі народа, мы па-іншаму глядзім, як чым іншае, калі мы карыстаемся ўласнай мовай. Гэта люстэрка, скарбніца, носьбіты, інструменты і шмат яшчэ чаго. І, безумоўна, што мы маем цэлы шэраг праблем, і гэтыя праблемы маюць характар комплексаў хваробных нашых, пра якія і людзі кажуць, што мы саромеліся, што беларуская мова звязана з вёскай, з вобразам і шмат яшчэ чаго. Але пры гэтым нават на апошніх да перапісу большасць беларусаў
падае роднай мовай беларуску. Пры ўсіх там пытаннях, што гэта значыць. Але яно падае. Так ці інакш па-руску мы размаўляем з асобным маўленнем. Гэта мы выкарыстоўваем цэлы шэраг лексікі, якая з большасцю беларусаў неабазнаных даволі складана потым вылучыць. Гэта руская ў беларускім ці беларуская ў рускім. Як правильно сказаць? Пра культуру ці аб культуры. І што з них русізм, а што з іх беларусізм. І такіх тудой-сюдой, і шмат нейкіх такіх рэчаў, шуфляды, бульбы. Хто скажет, пойду ў краму купіць, пойду в магазин купить картофеля. Само слово картофель, он, какой-то иностранный. Все равно мы пойдем, я пойду в магазин купить бульбы, правда? Это само собой неяк. И гэтых рэчаў, потым гэтыя гэкані, змякчэнні і таму падобныя рэчы, якія мы ўсё роўна імі карыстаемся. І гэта частка гэтага дыскурсу і прасторы, у якой мы існуем. І мне падаецца, гэта таксама вельмі важна, і трэба разумець, што гэта сведчанне таго, што мова з намі ёсць. І што пры пэўных момантах, калі будуць адчыненыя брамкі, яна выйдзе на прастор па-іншаму. Але гэта, мне падаецца, ніякім чынам не сведчыць. Ёсць праблемы з літоўскай мовай, якую мы шукаем для паразумення з літоўцамі. Не ангельскую, хутчэй за ўсё з дарослымі людзьмі ў гадах, правда? То бок руская мова застаецца мовай такой лінгва-франка ў гэтым рэгіёне. І гэта таксама трэба разумець. І вось я такі выбраў, што адпавяданне, візуальнае адпавяданне пэўным канонам беларускасці яшчэ не значыць рэальную беларускасць. То мы можам убачыць, што візуальнае адпавяданне не супадае з тым, што ёсць. А што частка людзей, якія цудоўна размаўляюць па-беларуску, маюць такія палітычныя уяўленні, якія не заўсёды адпавядаюць людзям, якія ўяўляюць, хто такі беларус. І у соцсетках я не раз, і нават у прямым жыцці чуў размову пра тое, як людзі разачароўваліся, калі пачыналі разумець, што на беларускай мове могуць размаўляць не толькі чыстыя, праўдзівыя, гераічныя людзі, але і нечыстыя, і негераічныя, і зусім непраўдзівыя. І ў людзей выдавалася такое, візуальнае разачараванне, якое праўда не можа быць. І так дзіўна на гэта рэагавалі. Што гэта вось адзін са ствароных канонаў таго, што калі ты размаўляеш па-беларуску, то ты не можаш. На беларускай мове немагчыма лгаць. На беларускай мове немагчыма рабіць дрэнныя нейкія выпадкі. Яна фільтр для гэтага, чаго мы ведаем, можа і не быць. З іншага боку, мы бачым і творчае пераасэнсаванне традыцыі, этнічнасці, розных культурных уяўленняў, якія даюць падставу па-рознаму на ўсё гэта глядзець і выкарыстоўваць нейкія рэчы праз гэтую лакалізацыю. Калі мы выкарыстоўваем глобальныя працэсы, але для лакальных нашых праяваў своеасаблівасці. І гэта цікавыя рэсурсы, патэнцыял для развіцця і адаптацыі ў пэўным сэнсе гэтых уяўных канонаў. Вобраз бульбы, мне падаецца, адзін з самых галоўных. Мы капаем бульбу і хаваемся ў бульбе. І, дарэчы, усе могуць арганізаваць у сетках бульбасрач,
які, ну, нікому не трэба тлумачыць, што гэта значыць, правда? Потым бульба-муві, хавайся ў бульбу, да? 12 галоўных словаў пра Беларусь, і бульба туды пападае. Ну, як бы, вось гэтая карчма ў Вільнюсе, якая аб'ядноўвае там цэлы набор сімвалаў, сімулякраў і маркетынгавых хадоў. Беларускасць, каліноўскі, дранікі, бульба і нейкія рэчы, якія разам змешваюцца і даюць такія дзіўныя. А калі нехта прачытаў, што там абвесткі ёсць па-польску, то гэта абразіла беларускасць пэўных людзей, што як гэта можа быць. І гэта сведчанне пра то, што гэта жывыя працэсы і жывыя інтэрпрэтацыі гэтых працэсаў, што само па сябе, ну, вельмі важна і мне падаецца, дае падставу для таго, што рабіць выснову, што культура жыве і працягвае развівацца. Ну і, уласна, на гэтым мы скончым, я імкнуўся ўпісацца, асноўную частку. У нас тут ёсць яшчэ некалькі пытанняў, якія былі раней, я нават не ведаю, як на іх адказваць, бо яны настолькі раскінутыя ў розныя бакі. Можна, напэўна, пісаць яшчэ ў чат, да? Наш, тыя, хто хоча далей пытацца, а я проста зачытаю некаторыя пра небяспеку стварэння нацыянальнага канона і гістарычнай папулярызацыі усяго свайго, якое выкарыстоўваюць некаторыя стваральнікі культурніцкага кантэнту, выкарыстоўваючы прагу беларускай супольнасці да пошукаў ідэнтычнасці. Ну, мне падаецца, што каноны могуць ствараць усе, хто заўгодна, і гэта іх права, і чым больш будзе там розных уяўленняў пра гэтыя каноны, тым лепш. І калі ёсць патрэба у людзей у культурніцкім кантэксце з выкарыстаннем вось гэтай этнічнасці і традыцыйнасці, гэта таксама цудоўна, людзі чакаюць гэтага і гэта можна рэалізоўваць. З іншага боку, часцяком людзі разглядаюць гэта як адзіны спосаб знайсці ўласную нацыянальную ідэнтычнасць. Вось на мінулым кангрэсе выступаў адзін з такіх актывістаў, я не буду называць прозвішча, вельмі важных, паважаных людзей, які шмат хто зрабіў, які кажа, што да нас звяртаюцца, да нашых суполак, якія танцуюць і пяюць, робяць розныя імпрэзы. Прыходзяць людзі, звяртаюцца, якія так пряма і задаюць пытанне: што нам зрабіць, каб пачуць і стацца беларусам? І як бы людзі шукаюць вось гэтыя простыя пытанні, яны хочуць адказаць, да, што вось калі я пачну танчыць беларускія традыцыйныя танцы, я стану беларусам ці не? Ну, напэўна, безумоўна, і гэта таксама права і частка. Мне падаецца, чым больш будзе розных вось гэтых варыяцый, тым лепей. І не трэба, тым больш які механізм забароны. І навошта? Чым больш будзе зроблена, тым больш будзе магчымасць іх пераасэнсавання і стварэння такіх уласных ідэй. Існуе пашырэнне разрыву паміж афіцыйным культурніцкім месаджам, яго рысамі і каштоўнасцямі і натуральным сучасным станам беларускай культуры, а ў якіх вымярэннях зараз існуюць гэтыя два, можа, больш сусветаў, якім чынам перасякаюцца, узаемадзейнічаюць і ўплываюць адно на адно. Мне падаецца, калі мы кажам пра афіцыяльныя дыскурсы, што вось працягваецца гэтая ідэя фалькларызацыі. То бок, мне падаецца, што вось палітычныя эліты, якія прымаюць рашэння, яны якраз носьбіты вось тых мадэляў, яны іх выразна разумеюць, яны іх памятаюць, разумеюць і разумеюць, як з імі працаваць. І яны імкнуцца вярнуць іх у тое рэчышча, якое яны разумеюць. Бо тое, што адбываецца па-за вось гэтым кантраляваным і зразумелым ім працэсам, і гэта іх пужае і правакуе на нейкія такія як неадэкватныя рэакцыі.
І таму мне падаецца, што да, вось гэтыя такія фестывалі, святы горада, раёна, афіцыйныя святкаванні Івана Купалы, калі выходзіць кіраўнік сельсавета, робіць такую невялічкую справаздачу, што было зроблена за год, запальвае афіцыйнае вогнішча, мясцовы ансамбль ці хор пяе цудоўныя нейкія песні. Фалькларысты ўжо кажуць пра стварэнне новага жанру, гэта песні пра кіраўнікоў калгасу. Такія, і гэта ўжо новы фальклор, і гэта новы феномен, такі таксама. І зараз ён можа ўспрымацца так складана і нават з такой адмоўнасцю, але ў 20-е гады, ў 60-е гады былі свае адмоўныя жанры, і калі фалькларысты прыязджалі, казалі, не, гэта, гэта такое мы не записываем, гэта не аўтэнтычнае, не сапраўднае, мы павінны гэта записываць. А потым пішуць, што, на жаль, 50 гадоў назад записывалася не ўсё или не тое, і мы амаль страцілі, ці амаль не захавалася гэтага і гэтага. То бок, гэта дынаміка культуры такая, мне падаецца, цікавая, і пошукі з такога вызначэння, такога агратрэшу цудоўнага, вось гэтыя прыгожыя пачварынкі, якія ствараюцца саламяных гэтых кругляшоў, ці там гэтыя кнігі сала, ці адрэзаныя галовы свіней, выкладзеныя там якімі цудоўнымі узорамі на вясковых фестывалях. Гэта вось гэтая фалькларызацыя. А з іншага боку мы бачым розныя працэсы іншага кшталту, калі мастацтва развіваецца і ідзе далей. І зараз мы бачым хутчэй палітычныя непаразуменні паміж гэтымі людзьмі, а не культурніцкая. Мне падаецца, што праблема толькі ў гэтым. І калі палітычнае непаразуменне будзе знята, усе радасна пачнуць дадаваць адзін аднаму. І мне падаецца, што і агратрэш, і аграгламур павінен таксама існаваць. Гэтыя цудоўныя пальмы з карычневых гэтых пэт бутэлечкаў з-пад піва, крыніца моцная і зялёнымі лістамі з квасу ці там з крыніцы проста не моцна, не ведаю, як ён там называецца, ці лебедзі з ужытых гэтых апонаў, цудоўныя пакрышачак, якія вымаляваныя ў белы колер, і як мы цудоўна ўдыхаем цынк перыяду паўраспаду, там, ці як яго можна назваць. Гэта частка гэтай культуры, якая будзе заўсёды, мы ж не можам яе адмовіць. Мне падаецца, канфлікт не паміж імі, а паміж іншымі. І яны будуць суіснаваць і у пэўным сэнсе станавіцца падмуркам для стварэння новых нейкіх рэакцый, якія і ўзнікаюць перыядычна. Ці паўплывала на нашу ідэнтычнасць шляхецкая культура, ці яе рэшткі цалкам знішчылі за савецкім часам? Ведаеце што? Мне падаецца, што у нас спецыфічна і, на жаль, можна казаць пра унікальную сітуацыю, таму што літоўская і польская сітуацыя са шляхецкай культурай і ўпісанне яе ў каноны, яно звязана з тым, што і ў палякаў і літоўцаў існавала ўласная дзяржава да ваеннага часу, у якой гэтыя элементы актыўна выкарыстоўваліся ў нацыянальна-будаўнічым працэсе. Ёсць даследаванні, вялікая колькасць сучасных антрапалагічных даследаванняў па Польшчы, пра працэсы фалькларызацыі, паўсядзённую культуру ПРЛ-у, Польскай Рэпублікі Людовай, якія паказваюць, што толькі ў часы 49-53, калі мне не змяняе мая памяць, вось гэтага 53-го сталінскага перыяду у Польшчы гэта знішчалася, а ў наступны сацыялістычны перыяд гэтая культура працягвала існаваць без зменаў. Абсалютна польская. Тая культура
паўсядзённая, якая існавала у другой Рэчы Паспалітай. Таму нашы умовы і умовы Польшчы і Літвы яны іншыя. Прычым і Польша і Літва па-рознаму. Літва папала у СССР і на пэўны час там адбыліся таксама моцныя змены, якія моцна адбіліся на характары сучаснай літоўскай культуры у адрозненні ад польскай. І падчас ПРЛу, напрыклад, была створана цэлая сетка, як яна называлася, нацыянальных кавярань. Першыню яна была, як гэты раён польскі называецца, то бок як эксперыментальная там у 60-х годах, а потым распаўсюджана як польскі канон, хаця гэта з аднаго рэгіёна, нацыянальны, і гэтая сетка кавярань, кафешак была цалкам папулярна, і гэта быў такі абсалютна такой рэгіянальны, шляхецка, такі вясковы варыянт, які потым лёг у падмурак сучасных уяўлений пра ядзенне польскі, так званае, дзе там салаткі, абавязкова гэта бульбачка і гэтая котлетка. Не, бармлечны гэта від, а там з назвай была. І зараз можам я пра гэта, калі буду размаўляць, спомню, бо гэта такая спецыфічная, каб не памыліцца проста. Гэта з 60-х гадоў, гэта пра другое. І цалкам польскае сацыялістычнае кіраўніцтва не толькі не глядзела, яно разглядала гэта як такі нацыянальны брэнд, і гэтая кавярня была у Венгрыі, там цэлая сетка, у Балгарыі і ў Германіі, там у Берліне, як прэзентацыя польскай нацыянальнай культуры, якія існавалі. То ў нас такога проста фізічна не існавала. Гэта першае. Па-другое, яшчэ раз падкрэслю, што гэта вельмі складана, што такое наша ідэнтычнасць. Гэта вельмі такое туманная і гібкая рэч, таму што мая ідэнтычнасць і ваша ідэнтычнасць могуць цалкам не супадаць, абсалютна адрознівацца, але пры гэтым і вы і я можам уяўляць сабе як беларусы. І таму гэта такое пытанне складанае, калі ласка. Просто я з-за таго, што шмат часу прысвяціў вывучэнні менавіта акадэмічнай спадчыны беларускай музычнай, то станаўленне, напрыклад, беларускай нацыянальнай оперы у выглядзе спачатку у радзівілаў, прытым у перамешку з сюжэтам там сялянска-шляхетнымі, лакальнымі, то есть менавіта не проста, што там было намешана, там былі музыканты і капельмайстры не з не з гэтых зямель, а з іншых, але кантэкст быў цалкам лакальны. Плюс потым прыклад Станіслава Манюшкі, які фактычна там з Вінцэнтам Дунінам Марцінкевічам заклалі гэты падмурак нацыянальны беларускай оперы, але акадэмічная музыка у адрозненне ад народнай музычнай творчасці мае якраз свае пэўныя правілы і каноны і грамату і гэтак далей. А фальклор гістарычна ён не маў, то есть яны проста на слых перадавалі гэтыя песні інструментальна, вакальна, не было ніякага запісу. Таму пачынаючы з таго, што стваралася тая музыка, якая стваралася ў Нясвіжскім палацы Радзівілаў, двое князёў агінскіх, Міхаіл Казімір і Міхаіл Клеафас, потым працягваючы Манюшка, і дальше, таму што вот эта вся умоўна акадэмічная частка, яна гэта лічым, што гэта шляхетная спадчына. Ёсць такая глыба у сферы акадэмічнай музыцы, гэта Віктар Скарабагатаў, які прысвяціў фактычна сваё жыццё вывучэнню беларускай музычнай акадэмічнай спадчыны. І ён вельмі класна адказаў на пытанне, чаму мы мусім лічыць
Манюшку беларускім кампазітарам, таму што ён у сваёй творчасці выкарыстоўваў, што цікава, будучы не з простага народа, але ён выкарыстоўваў народны мелас тых лакацый, геолакацый. Ён чуў гэты мелас і просто за кошт сваіх ведаў, атрыманых там у заходняй Еўропе, у тым ліку навучаючыся ў берлінскай кансерваторыі, ён просто смог там раз і напісаць там оперу «Страшны двор» пра смілавіцкі палац свайго дзядзькі. Вот. Але там народныя матывы, як і ў Чайковскага, напрыклад, калі браць іншы бок. Ці як у Бетховена, то есть кого заўгодна, или Ліста взять, или Шопена, конечно. Такой вот прикол. І з Сыракомлей таксама, там же гісторыя... Ладно, все, скажу. Гаворка вось пра што безумоўна і пагоня, і тое, што у нас аднаўляюцца, рэстаўруюцца гэтыя замкі, кожны беларус пабываў у нясвіжым міры, пабачыў, адчуў гэтую моц, веліч, палітычную сілу людзей, якія маглі будаваць, кіраваць усім гэтым. І гэта частка тое, што беларускія падручнікі з 90-х гадоў мелі, па гісторыі я маю на ўвазе, мелі выразную нацыянальную арыентаванасць гістарычную і стваралі абсалютны наратыў полацкага княства, вялікага княства літоўскага, Рэчы Паспалітай, бітвы пад Грюнвальдам, пад Оршай і гэтак далей. І менавіта вось да 19 стагоддзя яны пісаліся цалкам нацыянальна арыентаванымі гісторыкамі. Толькі ў 19-м, асабліва ў 20-м, асабліва пра вайну і пасля, чым бліжэй да сучаснасці, тым больш прапаганды там з'яўлялася. І гэта людзі ж чыталі, адчувалі, і для шмат каго гэты нацыянальны наратыў да сёння як Сапіг не наш, як Радзівілы не наш, як Міцкевіч не наш, як там гэтыя не нашы, калі не толькі Міцкевічус, але і помнікі там у Варшаве і шмат яшчэ. І ёсць цэлы набор стандартных адказаў, можна нават такую, я прадаю грант камусьці, калі ласка, кішэнная кніжачка, адказ сапраўднага беларуса сапраўднаму паляку і сапраўднаму літоўцу на асноўныя пытанні. Хто такі Адам Міцкевіч? Чый Каліноўскі? Чый Касцюшка? Чый гэты самы Манюшка, напрыклад? А можа армянаў? Таму што ў яго армянскія карані. І калі казаць пра унікальнага Манюшку, то можа ён унікальны таму, што гэта армянска-беларускі салат, які як бы быў проста памідоры і агурок, але туды арегана насыпалі і хопа, і гэта ўжо іншае блюда, разумееце? Такое, культура салату у пэўным сэнсе. Гэта таксама магчыма. Тое, што, зараз, секундачку, у сучасную спадчыну шляхецкая, магнацкая культура упісана, гэта факт. І гэта спадчына аказвае ўплыў вось на нашай ідэнтычнасці і ідэнтыфікацыі. А 20 стагоддзі ў гэтай вось у БССРаўскай імкнуліся пазбавіцца гэтага усімі спосабамі, бо гэта было падмуркам канцэпцыі вось гэтай барацьбы. Быў. І ён таксама моцна рабіў, і ў праграму быў пісаны таксама, мне падаецца, не зря. Ёсць такі Антон Левіцкі, сучасны даследчык, які даследуе, як вось беларускія інтэлектуалы праз літаратуру і менеджеры літаратуры ў савецкі перыяд функцыянавалі. І ён прыводзіць вось фактуру аднаго з кіраўнікоў дзяржвыдавецтва беларускага, які захаваў дзённікі, мемуар. Дзе ён кажа, трэба было так спакойна, паціху рабіць беларускую справу. Неафіцыйна, недзе не ўсё дазваляць, але сваё трэба было патроху там
друкаваць, нешта выходзіць, камусьці дапамагаць і гэта рабілася і выходзіла, бо была эліта, якая разумела, якая імкнулася і хацела. Але пры гэтым вельмі важна сабе ўяўляць тое, што ў другой палове 80-х гадоў частка беларускіх вось гэтых арганізацый типа майстэрня, тутэйшы і гэтак далей, яны паўставалі і аб'ядналі ў будучых беларускіх ідэолагаў і актывістаў, актараў адраджэння вось гэтага нацыянальнага якраз на падмурку народных спеваў вясковых і на падмурку выканання вясковых традыцыйных рытуалаў, типа гукання вясны, там масленіцы і шмат яшчэ чаго. То бок гэтыя людзі аб'ядноўваліся, у хорошым сэнсе гэтыя людзі аб'ядноўваліся і фарміравалі свае ўяўленні пра беларускасць, выконваючы спеўныя і рытуальныя практыкі беларускай традыцыйнай вясковай культуры, якая не магла не аказваць на іх пэўны ўплыў. І яны ў пэўным сэнсе далей потым транслявалі вось гэтую беларускасць, звязаную з гэтымі ўяўленнямі. Але пра спадчыну нельга ігнараваць і казаць, што гэтага не было. Была шляхецкая культура, і яна ўпісана ў нашыя вось гэтыя ўяўленні. Толькі, можа, запроста. Мне падаецца, што яна павінна быць больш адрэфлексавана і больш складана быць дадана да нас. Вось так, як бы я гэта назваў. Там ёсць яшчэ некалькі пытанняў такіх. Можна яшчэ таксама з чату. Мы неяк так звыкліся заўсёды звязваць беларускую культуру з традыцыйнымі этнаграфічнымі матывамі, і часта не хапае чагосьці свежага, сучаснага, без вышыванкі і чырвонага колеру. Ад таго, што гэта не будзе выглядаць традыцыйным, яно не стане міжбеларускім. І як вы лічыце, ці варта ўвогуле працягваць эксплуатаваць народныя матывы ў стварэнні сучаснай культуры? Напрыклад, таго ж адзення, ці трэба шукаць штосьці новае? Як гэта? Я магу ўсім дазволіць ездзіць у тралейбусах бясплатна. Але ці гэта ў пэўным сэнсе паўплывае на кантралёраў, якія будуць правяраць. Можна казаць, што я дазволіў, можа, камусьці дапаможа. Разумееце, мы не ў стане этот працэс увогуле кантраляваць, мне падаецца, і калі хтосьці натхняецца і шукае гэтыя варыянты, чаму не? Мне падаецца, такія рэчы, асабліва мне падаецца, што гэта якраз звязана з тым, што гэты, як гэта сказаць, што гэты рэсурс не быў да канца вычарпаны ў свой час. І да сённяшняга моманту яшчэ захоўваюцца рэсурсы, якія дазваляюць выцягнуць з гэтай этнічнасці, традыцыйнасці яшчэ шмат чаго для вытвораў. Але могуць быць і іншыя прыклады, і іншыя варыяцыі. Безумоўна, я невялікі мастацтвазнаўца. Таму не магу казаць, але глядзіце, як гэтыя малюнкі діджэяў на сценах, якія сталі такім народнай творчасцю і крэатывам, і вось розныя ідэі з гэтым звязаныя, якія спантанна ствараліся шмат дзе, як такое, як бы нізавыя канцэпцыі і ідэі. Шмат чаго рэалізуецца і рэалізоўваліся раней. Літаратура зараз, мне падаецца, шукае і знаходзіць новыя тэмы, новыя вобразы, якія проста паэзія. Вось быў гэты фэст стрэльцоўскі, і там проста, новыя сімвалы, новыя ідэі, новыя нейкія вобразы, розныя, беларускамоўныя, рускамоўныя, з перакладамі, пошукі рэчаў, уваход у беларускую мову літоўскай літаратуры перакладной, якую вось робіць Шупа, які дадае, адкрывае нам
той свет, які дазваляе больш зразумець тое, што там адбывалася і адбываецца ў Літве. Перакладная польская літаратура і сусветная. Але гэтага недастаткова, і калі яго з'явіцца менавіта у беларускім кантэксце, гэта можа справакаваць новыя ўзрывы. Паглядзіце, як музыка адрэагавала на працэсы, якія адбываліся. Новыя песні, новыя кліпы, новыя ідэі, новыя выкарыстанне паэзіі ўласных сваіх жа аўтараў, якія ўжо да гэтага часу сталі класікамі. Мне падаецца, што шляхоў можа быць шмат, і этнічнасць гэта толькі адзін яшчэ да канца не адрэфлексаваны варыянт. Але мне падаецца, што глобальная этнічнасць ужо становіцца новай фалькларызацыяй. То бок толькі ўжо не той, якую савецкая культурная палітыка прапанавала, не толькі беларусам, і украінцам, і казахам, і там таджыкам, і ўсім астатнім, да, стварэнне вось гэтых рэзервацый. Але мне падаецца, што яна, вось гэтая такая этнічная, яна і застанецца ў рэзервацыях вось гэтых фестываляў, якія будуць стварацца для турыстыкі, як для масаяў Афрыкі ці абарыгенаў Аўстраліі, якія прыязджаюць на джипах, пераадзяваюцца у гэтыя аўстралійскія ці масайскія рэчы, выходзяць на стадыён для турыстаў, адтанчваюць сваю праграму, атрымліваюць грошы і ідуць далей глядзець вялікі кубак. Як бы і піць піва з кока-кола і сядзець у джипах, у джинсах і гэтых далей. І мне падаецца, што гэта такі глобальны працэс. Тут нехта пра Зофію Хамянтоўскую напісаў як прапагандыстка. Я не зусім меў на ўвазе, што яна прапагандыстка, колькі тое, што яна мастачка і бачыла свае вобразы, якія адпавядалі таму, што яна хацела ўбачыць, а не тое, што, магчыма, рэальна там існавала. Калі ласка, вось тут ёсць пытанне, ці можна развіваць беларускую культуру ў пэўным сэнсе па-за межамі радзімы. Мне падаецца, што вось як бы ў пэўнай такой меры, напэўна, не, таму што культура, яна звязана з грамадствам і з усімі аспектамі яго жыцця. Тут як бы за межамі могуць стварацца такія гібрыды і гібридныя версіі, якія вельмі важныя таксама, як і любыя іншыя мігранцкія асяродкі, якія узбагачаюць, дадаюць нешта новае, але ўсё залежыць ад колькасці, да? Калі гэта будзе у адным месцы і колькасць, якая адпавядае такім нейкім там агульна-сярэднім уяўленнем пра колькасць нейкага народа, то магчыма, але гэта будзе такая ўжо паралельная, калі будзе кропка, калі гэтыя две культуры будуць паступова разыходзіцца, бо будуць існаваць у іншых варыяцыях. Але калі будзе у сучасных варыянтах магчымасць камунікаваць і фіксаваць, то можна абнаўляць, падтрымліваць, перазагружаць, але гэта складана. Мне падаецца, што з гэтым могуць быць праблемы. Вось тут такое цудоўнае пытанне. Якія асноўныя стратэгічныя памылкі ў фармуляванні беларускай ідэнтычнасці былі дапушчаны за апошнія 200 гадоў? Такое, як бы... раз. Да. Я уже тут жартаваў на гэта, што на гэтую тэму, што, калі ласка, записываеце. Першая стратэгічная памылка. Можа, і не было стратэгічных памылак. Ведаеце, мы бачым тэлеалагічна сітуацыю, то мы зараз бачым тое, што адбывалася 200 гадоў ці 100 гадоў таму назад, з рэчышча вынікаў гэтага і тое, што мы ведаем, як яно адбывалася. І мы такі, трэба ж было яму там направо павярнуць, прыняць вось такое рашэнне, што, і там бы хоп, і мы ўсе там, і з БНР, і там, і з Каліноўскім, і з кімсьці яшчэ. А яны жылі там, дзе яны жылі, і рабілі тое, што яны ведалі. Таму мне падаецца, нельга казаць пра памылкі, а хутчэй пра тое, што прывяло да таго, што да чаго прывяло.
Так вось я бы гэта назваў. Але ж ну, не магу пералічыць там стратэгічна, якія можа, каб не было падзелаў Рэчы Паспалітай, але можа тады б і не было і беларусаў. Хто ведае, не знаю, не магу на гэта адказаць. Якія нацыянальныя рысы ў беларускай архітэктуры? У беларускай гэта пытанне такое як бы архітэктурнае, я не зусім спецыяліст. Мне падаецца, мы заўсёды шукаем нешта беларускае там, дзе не абавязкова можа быць такім беларускім. Ну типа вось яно ёсць толькі ў нас і больш нідзе. І мне падаецца, што хутчэй можна казаць пра нейкую рэгіянальную спецыфіку, якая падобна там у Беларусі, Літве, можа часткова дзе на Украіне ці ў Польшчы. Мне часта даводзіцца чуць ад нацыянал-культур-трэгераў, што беларуская нацыя будуецца дакладна па падручніку Міраслава Гроха, і там у выніку абавязкова атрымаецца паспяховая еўрапейская нацыя. Ці пагаджаецеся вы з гэтым тэзісам? Мне падаецца ўсё ж такі, што не зусім па падручніку Гроха. Што значыць паспяховая еўрапейская нацыя, трэба ўдакладняць, што маецца на ўвазе. Таму што мы бачым пэўныя праблемы з паспяховымі нацыямі там у кагосьці ў палітычным вымярэнні, у кагосьці ў эканамічным вымярэнні. Ну і па-рознаму гэта можна ўяўляцца. Я ведаю славацкую літаратуру, дзе яны дыскутуюць, хто такая Славакія, што такое славацкая сучасная культура. Вось. І галоўная рыса ў даследаваннях, што славакі здымаюць абутак і на выходныя едуць да сямей адразу пасля працы. І імкнуцца праводзіць вольны час з сем'ямі. І гэта такая славацкая рыса, якую замежнікі там вылучаюць менавіта ў славакаў. А там палякі таксама, як бы мы ўсе разумеем, што палякі, але як пачынаюцца даследаванні, то ў антрапалагічнай, этналагічнай, этнаграфічнай літаратуры усе даследчыкі кажуць пра неверагодную рэгіянальнасць польскай культуры да сённяшняга часу і пра фіксаванне такіх рэчаў, што прафесар філалогіі з Любліна распавядаў, што ён лічыў сваіх студэнтаў, выхадцаў з мяжы з Украіны, тых, хто размаўляе не на сапраўднай польскай мове, а на такой крысовай, вясковай. А калі ён прыехаў на канферэнцыю ў Кракаў, пра яго казалі такое ж самае ў Кракаве. І ён першы раз у жыцці, ён тады яшчэ быў як бы там дактарантам, ён зразумеў гэтае пытанне, што гэта складана, як бы, і гэта рэгіянальнасць Польшчы, яна фіксуецца і ў большай ступені, чым, напрыклад, агульнасць. Хаця там вызначаюцца тэндэнцыі да спрошчвання, да такога, як бы, абагульнення. І, мне падаецца, што ўсё ж такі, не па падручніку Гроха. Наконт паспяховасці еўрапейскай нацыі мы рабілі даследаванне з мігрантамі у Літве, якія незаконна перасякалі мяжу. Гэта былі егіпцяне, сірійцы, туркі рознага кшталту, шры-ланкійчыкі, непальчыкі, шмат хто яшчэ, якія адназначна казалі, што Беларусь гэта еўрапейская краіна. Для іх яны хочуць далей на захад, але яны так як бы і ў Літве, і ў Польшчы не хочуць аставляцца таксама, а хочуць туды, прычым яны хочуць менавіта туды, дзе іх абшчыны, каб ім было лягчэй, дапамагалі і гэтак далей. Але пры гэтым без пытання пра тое, ці лічыце вы Беларусь еўрапейскай краінай, абсалютна большасць з іх падкрэслівала, што гэта еўрапейская краіна, якая цалкам абсалютна з іх пункту позірка уяўляецца еўрапейскай. Таму як бы з аднаго пункту для
тых, хто вельмі далёка ад Еўропы, мы еўрапейцы. І ўжо ў пэўным сэнсе мы паспяховая еўрапейская нацыя. Але для нас, уласна, ну, ёсць пэўныя выбары. Гэта такія складаныя пытанні. На іх нельга адказаць. Но мне падаецца, што ўсё ж такі, калі казаць пра Гроха, то не па падручніку. Вось так. Мяне яшчэ прасілі адказаць на пытанне пра літвінізм. І гэта такое пытанне на мяжы, як бы, на мяжы публічнага адмаўлення ад ВНЖ. Но мне падаецца, што гэта штучнае. Сардэчка прилетела. Да, прилетела сардэчка. Пытанне у тым сэнсе, што гаворка ідзе пра падзел спадчыны, якая мае агульны характар. І гэта тое, што як бы не дзеліцца, але з мэтаў выхавання патрыятызму і школьнай адукацыі кожныя школьныя падручнікі па гісторыі і ў большасці па літаратуры яны носяць нацыянальны характар заўсёды. І гэты нацыяналізм праяўляецца ў тым, што межамі гісторыі з'яўляюцца межы сучаснай дзяржавы, там польскай, яна называецца гісторыя Польшы, але пры гэтым з першабытных часоў. Гісторыя Беларусі, дзе у межах Рэспублікі Беларусь паказаны першыя стаянкі краманьёнцаў, там гэта, як яна называлася, Бердыш і Юравічы. Да, прычым у межах менавіта у падручніках, на мапах сучаснай Рэспублікі Беларусь. Гэта робіцца для дзяцей, дзе мэта адукацыі не толькі перадача ведаў, але яшчэ выхаванне грамадзян. І у той момант, калі яны яшчэ не маюць крытычнага мыслення, гэта фарміруе пэўны набор ведаў, які ў дарослым жыцці тых з іх, хто не займаецца інтэлектуальнай працай, яно становіцца праўдай, такой праўдай, такім руцінным, паўсядзённым, што праўда гэта тое, што праўда, як бы. І яны потым з такім здзіўленнем могуць дазнацца пра існаванне інтэлектуальных дыскусій, пра тое, што, напрыклад, там хтосьці з князёў, каралёў, магнатаў, тэрыторый, гарадоў могуць разглядацца як не толькі польскія, беларускія, літоўскія, рускія, а яшчэ і нейкія іншыя. І гэта трэба ўсведамляць. Па-другое, зразумела, што нашы этнічныя нацыянальныя катэгорыі яны ніяк не могуць быць дапасаваны да таго, што было ў 16, 17, 18 стагоддзі. Фізічна яно не адпавядае. Гэта чыстая мадэрнізацыя працэсу. І таму пытанне, чый, напрыклад, Адам Міцкевіч, яно не мае сэнсу, таму што у сучаснай катэгарызацыі польскасці, беларускасці і літоўскасці ён не можа быць катэгарызаваны у інтэлектуальнай дыскусіі, але ў паўсядзённым жыцці для простых людзей, якія маюць праўду, гэта адказ абсалютна той, які прапісаны ў падручніку, які яны вывучалі ў школе і маглі яго запомніць, што галоўны герой пантэона і гэтак далей. Сёння раніцай я ішоў з адной з сваіх студэнтак, яна мне распавяла, што яна выбрала праектам свайго даследавання беларускага мастака Суціна. І на маё пытанне, ці можам мы называць Суціна беларускім мастаком, яна моцна здзівілася і нават гэта яе паставіла ў ступар. Чаму не, калі ён нарадзіўся ў Беларусі? І толькі потым, калі мы пачалі пераходзіць на нейкія размовы далей, яна ўсвядоміла, ну так ён же ж яўрэй, і ці была гэта справа звязаная, і потым яна пачала ўсведамляць, што пытанне больш складанае.
просто больш складана. Яно не мае дакладнага адказу, хто ён быў. А Кульбак беларускі Это трэба ў шупы пытацца, ён у нас спецыяліст па Кульбаку. Але вось, ну, сёння ўласна я ў яе запытаўся, ці магу я распавесці гэты прыклад, яна сказала, без прозвішча можна. І яна, ну, яна остановілася і была здзіўлена, як не беларус, а хто? І вось гэта такі прыклад таго, што аўтаматычна мы выкарыстоўваем вось гэтыя пласты, якія, ну, ствараюць гэтую логіку. Нарадзіўся на Беларусі, ён беларус. І той краманьёнец, які нарадзіўся ў Юравічах, ён фактычна, ну, таксама можа быць і інтэрпрэтаваны, і ідэнтыфікаваны, напэўна, як беларус, калі мы зведаем там, як яго звалі, і хто ён быў там, напрыклад. І тыя маманты, напэўна, былі, ну, у пэўным сэнсе жартоўна, але беларус. Але гэтыя пытанні, яны больш складаныя. Як вы лічыце, наколькі вышывайкі паўплывалі на сучасную беларускую культуру, на прасоўванне? Ну, гэта трэба даследаваць. Ну, як бы, гэта толькі я сваю ўласную, некая суб'ектыўная, якое не можа не адпавядаць рэчаіснасці, у тым сэнсе, што маё назіранне можа складаць некае там 150 чалавек, якія можна экстрапаляваць. Я не чытаў пра гэта нейкія даследаванні дакладна і толькі магу ўласна. Мне падаецца, што гэта цудоўны прыклад маркетызацыі. І я ў некаторых лекцыях прыводзіў, мне вельмі падабаўся кейс крыху іншы. Нейкі з гадоў, я ўжо не памятаю дакладны год, ці то на Тутбай, ці то вельмі даўно, там 10 гадоў ці нават можа болей, была выкладзена абвестка, якую знайшлі там на АБВ ці дзе прадаюцца аўтамабілі. І там прадаваўся Volkswagen. Не памятаю, які пола нейкая, з налепкай на аўтамабілі спераду праз увесь капот, вышыванкі вот этой налепкі. І гэтая машына, ну, калі я ўжо дакладна не памятаю, там у мяне ёсць выпісана, яна каштавала даражэй, чым проста такі самы аўтамабіль без налепкі. Прычым ён каштаваў так, ну, дастаткова, умоўна кажучы, напрыклад, на $1000 даражэй, чым такая самая. І паднялася дыскусія, можна пашукаць, не ведаю, можа хто і знойдзе, было б цікава, можа яна яшчэ і працягваецца дзе-небудзь. Аб тым, што типа, ну, зусім там звар'яцелі, з'ехалі з глузду, што, ну, з-за налепкі яе прадаюць больш і будуць праблемы з афіцыйнымі рэгістрацыяй і так далей. І пакуль шла гэта дыскусія, машыну прадалі, прычым за гэтыя грошы. І як бы, ну, і дыскусія скончылася, а потым, калі я сваю ўласную недзе машыну там рэгістраваў, я сустрэў знаёмага і спытаў. І ён кажа, што ці там 17 ці то 27 аўтамабіляў з такімі налепкамі афіцыйна зарэгістраваныя, і гэта пазначана там у гэтых дакументах як частка тэхнічнага, ну, тэхнічнай асаблівасці ці выгляду аўтамабіля. І што гэта як бы, ну, нешта такое супердзівацкае. І у пэўным сэнсе гэта такі маркеталагічна, мне падаецца, асэнсаванне пэўнай часткі этнічнай культуры. Так гэта супер, калі людзі могуць манетызаваць частку нашай культуры і зарабляць яшчэ на гэтым грошы, дык гэта цудоўна. Ну, чаму не? І дранік бургер можа быць, і самы вялікі дранік, і... Ну, мне падаецца, што паўплывала ў пэўным сэнсе, яна зарабіла вось гэтыя традыцыйныя, такія як бы, ну, шмат у чым кансерватыўныя і такія ва ўяўленнях больш, ну, назовем іх, ну, калі не старымі, такімі больш архаічнымі, яна зрабіла іх больш адпавядаючымі сучаснасці, модзе, нейкім такім клёвым трендам, нейкім такім рэчам, якія можна стала насіць. Таму што,
ну як бы гэтыя асабліва аўтэнтычныя вышыванкі на кожны дзень не насілі, таму што яны гэта было хутчэй не адзенне, а такі сімвал, які ты там адзяваў на нейкую фестываль, на нейкую імпрэзу, да, у пэўным сэнсе, да, спецыфічная, не спецыфічная, спецыяльна адмысловая форма адзення. А вось гэтыя вышымайкі дазвалялі рабіць гэта паўсядзённа і візуалізаваць нейкія мэсэджы, якія ты хацеў, сімвалы, і пры гэтым адпавядаць, ну, што ты не проста нешта кашулю носіш, а цішотку, ну, сорі, ну, як бы ёсць жа розніца, правда, паміж цішоткай і кашуляй. Ну, там у 10-15, а ў некаторых рэчах там у сотнях еўра. Да, ну, как бы, калі, як там гэты кажа, калі ты прыходзіш майку, то майка 5 еўра. Калі шукаеш цішотку, то тая самая майка будзе каштаваць ужо 15, таму што ты ж не майку шукаеш. Ты вобраз, а гэта ўжо каштуе значна даражэй. Мне падаецца, што аказала. Але колькасна і якасна гэта ўжо трэба даследавання. І вось гэта таксама праблема. Дынаміку культуры не даследуюць. Не даследуюць сучасныя станы. Ну, гаворка не пра тое, што адбыло ў 20-м, 24-м, а гэтага не было і ў 10-м, і ў 15-м. І мне падаецца, гэта вельмі прыкра, таму што мы не маем вось інфармацыі пра вось гэту дынаміку. Яшчэ раз, мне падаецца, самае важнае, што беларуская культура, як і любая іншая культура, яна дынамічна развіваецца. Яна мяняецца з цягам часу, яна не застаецца той самай, якая ёсць. Там адная ежа, што нам дае, што яшчэ 20 год таму назад абавязкова ў абед усе елі гарачы суп. Бо для страўніка вельмі важна было есці гарачы суп. Первае. Трэба было есці первае. Зараз гэта ўжо не так. І гэта аспрэчваецца ад дыетолагаў, нутрыцыёлагаў да рэальных як бы працэсаў, звязаных з тым, што ну, шмат хто не хоча гатаваць, гэта гатоўка. А 50 гадоў назад не елі супоў толькі ў сталовых, ну, такіх, а былі крышаны там які-нибудь навалены, а потом абавязкова малочнага такога забяліць, абавязкова заесці каплусцік гэты абмыць. Гэта было супер крупнічка такого, да? А да гэта было нешта яшчэ. І гэта важная частка дынамічнага развіцця. З адзеннем тое самае, з іншымі рэчамі і ўяўленнямі таксама. Добра, дзякую, яшчэ раз падкрэсліваю, можна пісаць у Facebook, напэўна. Калі там не будуць хусіты выразаць. Дзякую.